Найлепшае, найстарэйшае і найбольш прафесійнае незалежнае агенцтва навінаў «Белапан» паўстала 30 гадоў таму. Стваральніка Алеся Ліпая не стала ў 2018 годзе. Наступныя кіраўнікі Дзмітрый Наважылаў, Ірына Леўшына, а таксама намеснік Андрэй Александраў цяпер у турме. А КДБ прызнала «Белапан» экстрэмісцкім фармаваннем. Але нішто не можа змяніць галоўнага. Калегі, вы прафесіяналы, і вы пройдзеце праз гэта ўсё годна. А мы вас абдымаем і віншуем з юбілеем усім вашым журналістам. Свабоды! Вітаю гаспадарства, Сергей Пацасонны ў студыі. Мы падсумоўваем інфармацыйны дзень. Таксама прыгледзімся няспынна гарачай тэме мігрантаў, ды будуць і іншыя тэмы. Застаньцеся з намі. Да чырвані разагрэліся тэлефоны Менск, Масква, Берлін, Менск, тэлефануюць, размаўляюць, але пры гэтым мусцяж Александр Лукашенко хоча, каб яго назвалі прэзідэнтам. Не атрымліваецца гэтага пачуць з боку захаду. Ці можа атрымаецца? Ці таксама яшчэ адна ўмова, што з санкцыямі? Гэта іншае пытанне да Мікалая Халезіна, кіраўнік Creative Politics Hub, вядомы рэжысёр з намі на сувязі. Вітаю, гаспадар Мікалай. Добрый вечер, Сергей. Але хацелася б пачаць зусім з іншай тэмы. У нейкім сэнсе больш прыемнай, у нейкім не надта, але ўсё ж такі гэта прэмія Сергея Магніцкага. Фотаздымкі з уручэння вы размясцілі ў сябе на старонцы. Марыя Калеснікава атрымлівае гэтую прэмію. У якіх варунках гэта праходзіла, у якой атмасферы? Ну, это всегда премия Магнитского, это всегда такой, выглядит как такое собрание друзей, да, друзей по несчастью, скажем так. Потому что это все-таки премия в области прав человека, которую инициировал Билл Браудер, собственно, Сергея Магнитского и его сотрудника убили в России. После этого он инициировал его приз, и в том числе и закон Магнитского, и сейчас это очень, очень мощный рычаг давления на диктатуры. И вот получилось так, что последние годы мы постоянно становимся как бы фигурантами этого приза. В прошлом году получил Белорусский свободный театр эту премию. В этом году Маша Колесникова, и так получилось, что в прошлом году из-за локдауна не вручался приз, и у нас оказался хороший повод. Нам сказали, что мы хотели бы вас все-таки как-то вернуть на сцену. Мы сказали, что нет, давайте мы представим Машу, и это будет, наверное, очень символично. И была потрясающая речь Натальи Калиды, которая заставила многих заплакать. И потом наши актеры спели Куполинку. Я вот сейчас хочу выложить этот фрагмент тоже у себя в канале. Потому что тоже заставили многих плакать, потому что это какой-то такой щемящий момент, когда ты понимаешь, что речь-то идет о людях, которые не
как бы не формально не на войне, да, они формально как бы в условном мире да, живут, а при этом режимы эти творят с ними не весь какие вещи, которые не помещаются на сегодняшний день в нашем сознании. І вось Поэтому атмосфера. такія прэміі, канешне ж, не дазваляюць нам забыцца на тое, што адбываецца ў Беларусі, але ў палітычным кантэксце мы размаўлялі пра гэта таксама ў гэтай студыі ў нядзелю з вамі, калі сустракаліся ў праграме «Тыдзень», пра тое, што ў палітычным міжнародным кантэксце беларуская тэма нібыта прыкрылася міграцыйным крызісам. Тады таксама вы сказалі, ну, напэўна, ўсё ж такі Меркель не будзе тэлефанаваць Пуціну, прабачце, Лукашэнку, але, бачыце, патэлефанавала ажно 2 разы. Да, и это был для меня определенный сюрприз, потому что у меня сохранялось уважение к этому политику. Сейчас этот объем этого уважения заметно уменьшился. И я объясню почему. Не просто потому, что она позвонила Лукашенко, а потому что она позвонила, поскольку возникла угроза Германии. То есть, если говорить о гипотетической угрозе Германии, куда могут попасть мигранты, то Ангела Меркель звонит, разговаривает и, по сути, признает де-факто существование Лукашенко как главы государства. Она же не позвонила кому-то другому, не позвонила же какому-нибудь главе погранкомитета, да? Она позвонила человеку, который был президентом, и она признала то, что он является де-факто на сегодняшний день президентом. Слава богу, что руководство Германии все-таки оговорилось, что нет, как бы мы не признаем его в качестве президента, а это как бы дело фрау Меркель, да? Но ведь вопрос, который задал такой друг Беларуси Марко Михельсон, это глава Международного комитета парламента Эстонии, он спросил в Твиттере, а кто дал мандат госпоже Меркель? Вот на каком основании она звонила, в качестве кого? В качестве исполняющего обязанности канцлера Германии, окей, но почему она тогда должна вести какие-то разговоры внутри ЕС об условиях, которые выдвинул Лукашенко, а выдвинул он нелепые условия. Но я ей благодарен, она оставляет в повестке даже то, что мы можем сейчас давить на госпожу Меркель, это оставляет Беларусь в повестке. Пусть даже и на уровне там политического скандала. Пусть так, но репутационные издержки при этом будут иметь те, кто пытается инициировать переговоры с нелегитимным человеком, а вообще-то преступником для 99% белорусов. Ну от, уласна, званкі Ангелы Меркель узурпатару пракаментаваў прэзідэнт Літвы Гінатас Наўседа. Раней ён заяўляў, што краіны еўразвязу не могуць весці перамовы з Лукашэнкам, і вось што ён кажа цяпер, глядзіце, ці з гоншчыкам самалёта проста дазваляюць страляць у пасажыраў, значыць, трэба размаўляць, бо ёсць праблема, якую стварыў Лукашенко, і без Лукашэнкі яе амаль немагчыма або надзвычай цяжка вырашыць. Пра адмену санкцый, пра легітымізацыю спадара Лукашэнкі і ягонага рэжыму не можа быць і гаворкі, бо выбары 2020 году былі незаконнымі, сфальшаванымі, і іхны вынік не можа быць прызнаны. Але размаўляць, атрымліваецца, ўсё ж таки трэба. Я не согласен с этим. Господин Науседа, это останется на его совести, ну да, но у господина Науседы было огромное количество механизмов, как он мог повлиять на Лукашенко. Но однако товаропоток не остановлен, даже несмотря на то, что туда идет куча контрабандных сигарет, куда что только туда не... К тому же построена АЭС прямо под боком, которая, к слову сказать, находится все время в состоянии, как ощущение, как будто аварийном, да? Потому что никак они не могут ее запустить. И при этом Науседа говорит о том, что да, вот с террористами будем разговаривать. Разговаривайте, то есть это будет единственное, чем это будет аукаться для Литвы, бить по ее репутации. Но я не знаю, зачем это нужно литовскому президенту. Віцэ-міністр замежных справаў Літвы ў нашым эфіры нядзельным таксама заявіў пра тое, што ёсць эканамічная супраца, і гэта другое.
Ну да, собственно говоря, это и есть современная Европа, где все делится на одно и другое. То есть мир перестал быть в фокусе каких-то принципов. Да? То есть мы стали говорить о том, что да, вот все-таки политические моменты это одно, но экономика это ведь другое. Ну да, экономика это другое, но на сегодняшний день именно экономические механизмы в руках диктатур, если мы говорим там о всем там о Средней Азии, о Беларуси, о России, экономика является ничем иным, как инструментом политического давления. Достаточно один раз послушать российских так называемых политологов по их телеканалам, чтобы понять, что разговор идет исключительно о том, что газ, нефть, энергетическая безопасность Европы – это всего лишь механизм для давления. Ну да, таков сейчас стал мир, только потому, что госпожа Меркель или Науседа готовы разговаривать с террористами, готовы общаться, потому что это ведь проблемы наших стран, а то, что тут в Беларуси, это черное пятно диктатуры невозможно смыть. На это плевать было 27 лет. 27 лет мы говорили о том, что ну давайте хотя бы сделаем первый раз в истории Европы, когда не будет на карте Европы ни одной диктатуры. И нам говорили, ну хорошо, мы будем это делать, да, но только сейчас у нас августовские отпуска, потом у нас тут своя повестка, а белорусы, там нормально же все, тихо, тихо, и это прикрывает Евросоюз буфером от России. Ну вот, собственно говоря, однажды в одном из Министерств иностранных дел нам сказали, послушайте, но у вас не так много убитых, чтобы мы принимали меры. И мы спросили с Наташей, а сколько, вы нам дайте список, сколько должно быть убитых, раненых, искалеченных, людей, брошенных в тюрьмы, избитых. Вы дайте списки, и мы тогда будем подгонять под эти списки вот эти чудовищные преступления властей. Это циничная позиция, и вот это время цинизма, оно, к сожалению, слишком сильно бьет, особенно по Беларуси. CNN таксама не толькі палітыкі CNN паразмаўляла з тэрарыстам Лукашэнкам, ну і сёння інтэрв'ю BBC. Як вам тое, што BBC таксама даехала да Лукашэнкі? BBC гэта канал, які найбліжэй да вас, бо вы ў Лондоне. Да, канал, с которым целый не канал, а целая корпорация, с которой мы сотрудничаем очень активно. У меня тут такое особое отношение. Я не рассматриваю это как отрицательные шаги. Кто бы ни разговаривал, CNN Але называе BBC. BBC ўсцяж у сваіх навінах Лукашэнку прэзідэнтам. Гэта таксама вельмі важна падкрэсліць. Вот об этом стоит говорить, потому что если ты хочешь просто раскрыть образ для европейского зрителя, кто же это такой вообще, что это за почвара, которая руководит, пытается там удерживать, узурпировав власть в Беларуси, пытается удерживать людей в тюрьме бесконечно, то это один разговор. Но другой разговор, когда вы не понимаете контекста, вы посылаете журналиста, который может обратиться: господин президент, какой он вам президент? То есть и откуда это вообще, когда вы же сами, ваше же государство не признало его таковым. То есть вы хотя бы смотрите за тем, как ведет себя ваше правительство по отношению к этому человеку, и уже потом формулируйте. Но это типичный непрофессионализм, потому что я знаю, что целый ряд журналистов, которых отправляли в Беларусь на вот этом шуме, который был в том числе и с посадкой самолета, и с последний с миграционным кризисом, я наблюдаю, как посылают журналистов, которые совсем никогда не разбирались в том, что происходит в Беларуси, и никогда не понимали, что это за страна, и вообще многие, я знаю, например, 2 журналистов, которые не знали, которые приехали писать о Беларуси, которые не знали, что Беларусь является суверенным государством. Ну да, это такой уровень журналистики, мы тоже к этому нужно относиться трезво, но ставить таких журналистов на место, чтобы они тоже понимали, что их репутация тоже не является безупречной. Меркель тэлефануе Лукашэнку, Лукашенко тэлефануе Пуціну. Гэта такі зламаны тэлефон атрымліваецца. У што тут гуляе Масква, як вы гэта бачыце?
Ну, Москва использовала, конечно, слабость Меркель, потому что я напомню, что Меркель позвонила первый раз Лукашенко после того, как ей отдал такое приказание Путин. То есть он сказал, что она должна позвонить Лукашенко, она тут же это выполнила. То есть, ну, я понимаю, то есть человек, который где-то они там, может, служили вместе с Путиным, не знаю, или их сотрудничество уже привело к тому, что у них такое взаимопонимание. Но это ведь странно, когда один человек, которого никак не могут до конца признать легитимным, отдает указания главе крупнейшей экономической державы в ЕС, и та выполняет его указания и звонит другому узурпатору. Ну, конфигурация вырисовывается просто патологическая, потому что на это смотреть спокойно нельзя. И в итоге сейчас получается так, что под ударом находятся не только вот это, как бы там чьи-то репутации и какие-то вот эти проблемы, а мы сейчас говорим о том, что и по санкциям, ведь Германия сейчас отличилась вместе с Италией, когда они сказали, что они не хотят вводить санкции против Белавия. То есть в связи с тем, что Белавия отказалась сажать на свои самолеты граждан там Иордании, Йемена, там, я не помню, Сирии, Афганистан, то есть и все, то есть получается, что факты терроризма признаны, и никто за это ответственности не несет. То есть, ну, понятно, потому что теперь начали точно так же, как говорил Путин, отделять мух от котлет. Теперь госпожа Меркель считает, что посадка самолета, захват самолета при помощи истребителей и посадка его в Беларуси с иностранными гражданами на борту – это одно, а перевозка мигрантов – это другое. Да, то есть получается, что мы даже по отношению к одной компании ряд европейских политиков абсолютно проявляет чудовищное лицемерие. Чудовищное. Потому что и если на сегодня на это не указывать, если это не будут делать белорусские СМИ, белорусские политики, в том числе те политики, которые встречаются с этими людьми, то есть если им на это не указывать, то ситуация будет ухудшаться. И я могу высказать такое предположение, что в случае, если на сегодняшний день демократические силы не начнут заострять на этом внимание и глушить репутации политиков, которые так себя ведут, будет очень скорое признание Лукашенко президентом де-факто, а уже потом, спустя время, и де-юре. Будзем сачыць за тым, што будзе адбывацца. Ўсё ж такі ўсе палітычныя сілы нямецчыны скрытыкавалі званок Меркель. Магчыма, гэта нейкі добры сігнал для непрызнання Александра Лукашэнкі. Ну а трэба памятаць, што Меркель ужо толькі выконваючая абавязкі канцлера, якая вось-вось сыдзе з гэтай пасады. Дзякуй вам за гэтую размову. Мікалай Халезін, кіраўнік Creative Politics Hub, вядомы рэжысёр, з намі быў на сувязі. Тым часам сотні мігрантаў з Іраку пакідаюць Беларусь. Вяртаючыся на радзіму, яны могуць расказаць пра тое, што з імі адбывалася на мяжы нашай краіны з еўразвязам. Шакавальнае сведчанне з аэрапорту ўжо пасля прыбыцця ў Ірак. Я правёў у лесе 10 дзён, аж пакуль я не захварэў, моцна захварэў, маё цела ўсё хворае. Нас вярталі праз мяжу ў Беларусь, нас змушалі пераходзіць зноў, перакідвалі ў Літву. Я быў адзін, і я вярнуўся. Беларускія вайскоўцы кажуць, што забяруць цябе ў Польшчу, але замест гэтага яны дастаўляюць цябе ў Літву. Яны забіраюць сім-карту, пакідаюць цябе ў лесе і гавораць, што трэба ісці. А выжывеш ты ці памрэш, гэта твая праблема. Яны забралі нашу ваду і выкінулі нас у лес. Мы заставаліся ў лесе 3 дні, і мы не ведалі, ці можам вярнуцца ў горад. Мы сапраўды шмат пакутавалі.
30 гадоў таму паўстала незалежнае інфармацыйнае агенцтва «Белапан». Паўстала, каб, як атрымліваецца, праз амаль што 30 гадоў свайго існавання быць знішчаным дзяржавай. Але ўсё ж такі журналісты працуюць, журналісты застаюцца, хаця шэраг з гэтых журналістаў за кратамі. Але праца выконваецца, і гэта самае галоўнае. Сузаснавальнік «Белапан», журналіст, наш калега Віталь Цыганкоў ўжо ў студыі. Вітаю. Вітанне, добрый вечар. Віталь, тое, што паўстала 30 гадоў таму, мне хіба хацелася бы размаўляць пра «Белапан», а не пра тое, што робяць сёння сілавікі. Бо тое, што робяць сілавікі, гэта так званыя, усім вядома. Гэта не мае сэнсу каментаваць. Але тое, што вы зрабілі 30 гадоў таму, як вялікая, як прафесійная, і ўсе за гэтым назіралі цягам дзесяцігоддзяў, як гэта паўставала? Як узнікла задума гэтага стварэння? Ну, мы з Алесем Ліпаем тады працавалі ў газеце «Знамя юнасці» ў адным аддзеле палітычным. Мы сябравалі, мы сядзелі ў адным кабінеце, і гэта быў ужо пасля путчаўскі перыяд, пасля жніўня 91-го, калі ўсё, скажем, новыя ідэі, ўсё валілася, кампартыя была забаронена, но я думаю, гэта нават Трэба не ствараць ўплывала. штосьці іншае. Так, і ідэя, конечно, была Алеся. Алес Ліпай был мотором гэтай ідэі. Вось, ён мне сказаў, ці хочаш ты таксама са мной, кажу, конечно, у меня не было пытання, просто ён далей в інтэрв'ю расказваў, што некаторыя журналісты далі яму пачатковую згоду, а потым забаяліся чагосьці. Вот у меня такога не было, чагосьці нового баяцца. Я з задавальненнем кінулся ў гэтую рэчку. Вось, і мы сапраўды былі два заснавальнікі, ён дырэктар, я намеснік дырэктара, мы былі заснавальнікі в фінансавым сэнсе, яшчэ была фірма, якая дала нам в якасці свайго заснавальніцкага фонду кампутары. Вот так тады ствараліся агентства. Як мы працавалі? Это было першае незалежнае інфармацыйнае агентства Беларусі. Мы думалі доўга пра назву, і ў нейкі момант Алесь кажа: «Белапан». Я ажно падскачыла ад радасці, як это так, беларускае прыватнае агентства навінаў, і так гучыць, і такі сэнс. І абсалютна, як яму это азарэнне прыйшло, не ведаю, но ён назву прыдумаў. Вось, мы зарэгістраваліся вот нейк ад ідэі, может быть, в верасні да вот лістапада даволі хутка зарэгістраваліся, ўсё тады было, ну, больш-менш спакойна, і рэгістрацыя прайшла даволі хутка. І вось мы працавалі. Ну, людзям, может быть, варта патлумачыць, што жылі людзі не толькі, так сказать, пасля дыназаўраў, а яшчэ да інтэрнетаўскую эпоху, калі не было ні e-mailаў, і мы нашы матэрыялы, якія мы рыхтавалі журналісцкімі сіламі, вазілі просто аўтамабілем у рэдакцыі, прывазілі этой паперкі, рэдакцыі там набіралі іх і ставілі свае газеты. Ну, я памятаю заўсёды, што калі Белсат яшчэ пачынаўся толькі, і мы рабілі першае выданне навінаў, гэта быў канец 2007, а потым 2008 год. Вось, і заўсёды «Белапан» это азначала, што это спраўджана. Калі заходзіш на нейкія іншыя рэсурсы, то трэба было заўсёды там задаць пытанне, яшчэ дзесьці спраўдзіць. На «Белапане», ну гэта ж «Белапан» сказаў. Гэта такі быў знак якасці. Ну так, я прызнаю, і тады, можа быць, і адначасова і цяжка, адначасова і лёгка было вылучыцца на фоне вось гэтага савецкага «Белта», в прынцыпе, которое шмат чаго было для іх зачынена. Яны там пачыналі ўжо перабудову, ўжо канец СССР, но все роўна яны яшчэ былі далёкія. Мы бралі новые темы, мы брали повороты. Да. Мы брали, например, на той момент там переклады замежных часописов, вось, с английской, с немецкой мовы. Это так само было редкость. Но головне мы сочили за політичным життям всіх, ну, тады, як называлось, оппозиционных, ці демократичных партий, то, что не было в державной прессе. И, конечно, вот этот принцип, что нас не треба перепроверять, что, может быть, не самое главное, нават там секунду в секунду поспеть, бо тады ж не было таких еще тэхналогій, але галоўнае быць надзейным, і гэта ён застаўся у «Белапана» заўсёды, да. Мне таксама сёння хацелось бы узгадваць тых людзей, якія знаходзяцца за кратамі з «Белапану». Радыё Свабода апублікавала фрагменты лістоў галоўнай рэдактаркі «Белапан» Ірыны Леўшынай. І вось як палітзняволеная падыходзіць да таго, што на яе абрынуліся пакуты і выпрабаванні. Я часам нават думаю, не дарма ўсё гэта на нас звалілася. Цяпер мы дакладна ведаем,
ведаем, чаго мы вартыя, што можам і ў імя чаго яно нам дадзена. Слушна кажуць, што б не адбывалася, стаў пытанне не чаму гэта здарылася са мной, а для чаго і ўвогуле хто сказаў, што жыццё мусіць быць лёгкім, розным яно мусіць быць, розным. Зараз мяне панясе пра гістарычныя часы, у якія мы жывём, але я сапраўды так лічу. Ты не ўяўляеш, колькі тут цікавага матэрыялу, якія гісторыі. Успрымаю гэты адрезак свайго жыцця як працяг працы. Журналіст змяняе прафесію. Журналіст застаецца журналістам усюды. Ну так, сумленны журналіст застаецца журналістам, і я, трэба сказаць, што праз пару гадоў я сышоў з Белапана і ўжо ніякага дачынення не меў, ні юрыдычнага, ні, так сказаць, практычнага, але, канешне, назірал, як ён расце, як з'яўляюцца новыя праекты, як туды прыходзяць людзі, самыя паважаныя, той же Александр Класкоўскі, які был у нас рэдактарам знамя юнасці, прыйшоў Белапан да свайго, скажем так, вучня, прыйшоў уже працаваць у яго кампанію, тады уже кампанія была Алеся Ліпая, там уже ніяк не ўдзельнічала. І Ірына Люшына, она, фактычна, калі я сыходзіла, она прыйшла в сярэдзіне 92-го года, она, напэўна, на сёння найстарэйшы менавіта супрацоўнік Белапана, і яна, ведаючы, што пагражае, тым не менш, яшчэ да свайго затрымання, даволі прынцыпова выказвала з Фейсбуку, што яна застаецца ў Беларусі, што яна лічыць, што трэба выконваць свае абавязкі. Это фактычна то, што мы бачылі зараз у яе лісце, так можна сказаць, нейкі, все разумеючы, што адбываецца ў краіне, это был яе нейкі, в пэўным сэнсе такі свядомы самаахвярны крок. Вельмі цяжкім, напэўна, пераломным момантам было адысце Алеся Ліпая, які памёр у 2018 годзе, і незадоўга да смерці журналіст таксама зазнаваў пераслед, крымінальная справа і ператрус, і Ірына Леўшына згадала, што Алесь Ліпай гаварыў пра дзейнасць Белапан пад ціскам, і вось што можна таксама прачытаць у лісце. Шмат гадоў таму Алесь Ліпай сказаў: «Белапан будзе заўсёды, нават калі нам давядзецца пайсці ў падполле». Ці мог бы ён падумаць, з праблемамі якога маштабу прыйдзецца сутыкнуцца яго стварэнню? Наўрад. Не сумняюся ў адным, ён быў бы намі задаволены. Трапіўшы ў гістарычную мясарубку, мы не дазволілі ператварыць сябе ў фарш. Мы не толькі выжылі, але і працягваем працаваць. Нашы чытачы нам не здрадзілі, таму што людзям патрэбна праўда заўсёды. Тое, што піша рэдактарка, сапраўды не атрымалася знішчыць. Так, і вось гэтыя словы Алеся, я думаю, не сыходзяць з яго ўсёй біяграфіі, бо калі ўжо мы сябравалі яшчэ в канцы 80-х, я хочу нагадаць, што ён был чалавек з тых самых пакалення адраджэнцаў 80-х, фактычна полупадпольнага пакалення, ён уваходзіў у літаратурнае аб'яднанне тутэйшае, і абсалютна можна сказаць, што я трошкі проста маладзейшы быў для гэтага. Вось я вайшоў неяк такое актыўнае жыццё момента в канцы 80-х, і я уже бачыла яго перакананні, яны былі абсалютна не толькі такі нацыянальна-дэмакратычныя, но на той момант антысавецкія, не палавінчатыя, там перабудова ці не, а проста беларуская незалежнасць, і гэтак далей абсалютна наперад трошкі свайго часу. У гэтым сэнсе мы з ім былі аднолькавыя, таму менавіта такая яго пазіцыя, пры тым, што ён, канешне, як кіраўнік, в тым ліку і бізнес-праекту, быў вымушаны шукаць нейкія шляхі не заўсёды такія напрасткі, шукаць кампрамісы, шукаць, так сказаць, кім можна як-небудзь вступаць в нейкія перамовы, але вот в гэтым сэнсе, в сэнсе стаўлення да незалежнасці, да беларушчыны, ён, безумоўна, быў максімальна прынцыповым. І гэтая прынцыповая пазіцыя, я асабіста памятаю яе, калі ён выйшаў на стагоддзя БНР пад оперным тэатрам і прамовіў, і ўсе былі і ў захапленні, і ў шоку адначасова, што як так адкрыта і смела казаць. Так, бо там былі розныя прамовы, і паколькі это быў дазволены ўладамі мітынг, это было той же самы ланцуг кампрамісаў, і думалі, што на гэтым мітынгу надта жорстка нічого не прагучыць, то ён там выступіў даволі канкрэтна і то, што называецца жорстка. Тое, што Дмітрий Наважылаў, Ірына Леўшына, так, націск такім чынам. Андрэй Аляксандраў знаходзяцца за кратамі. Найлепшыя людзі, па сутнасці, ў журналістыцы сёння беларускай. Не адзіныя, на жаль, бо фактычна 3 дзясяткі маем журналістаў, працаўнікаў медыа за кратамі. Што гэтым людзям сказаць? Хіба мы не можам фактычна ніяк іх падтрымаць адсюль са студыі? Яны настолькі моцныя, што праз усё пройдуць і вытрымаюць.
Ну, я думаю, ніколі любому моцнаму чалавеку не будуць лішнія ні лісты, ні словы падтрымкі і не самае галоўнае разуменне, што пра цябе тут на волі памятаюць і што цэняць тваю пазіцыю і цэняць то, што ты там не зламаўся, не пайшоў шляхам некаторых іншых людзей, а менавіта большасць нашых журналістаў якраз такія, якія там знаходзяцца хаця б толькі таму, што ўлады ведаюць, што ніякай там з іх не выціснуць ніякага там не ведаю, выбачэнне, што-нибудь такое. За што выбачацца? За што рабіў сумленна прафесійна сваю працу? Я б яшчэ хацеў адну цытату з ліста Ірыны Люшыной з-за кратаў. У нас ёсць тэлевізар, сутнасць таго, што адбываецца, мне вядомая. Але час цяпер такі, што страціць працу ў сферы журналістыкі гэта такі своеасаблівы знак якасці, як і знаходжанне ў турме. Усё перакручана з ног на галаву. Некалі мы будзем гэта ўзгадваць, і я ўпэўнена, што ўсё кепскае забудзецца, а вось добрыя людзі, годныя паводзіны і чалавечнасць запомняцца да канца жыцця. Журналіст у стане аналізаваць нават прапаганду і разумець, што адбываецца ў рэчаіснасці. Але ці ў стане сёння шараговы грамадзянін, які нас глядзіць, аналізаваць і даходзіць да праўды? Я думаю, так, бо в савецкі час людзі умелі чытаць праз радкі, скрозь радкі, і то, што нашы палітвязні сядзяць у турмах і там ёсць дзяржаўнае тэлебачанне, то з таго, пра што размаўляюць там сялякія азаронкі, яны робяць выснову, што адбываецца на самой справе. Гэта вялікая памылка, можа, тых турэмных ладаў, якія даюць тэлевізор, включаюць там БТ. Ну і я думаю, і звычайны то, што мы называем звычайны грамадзянін, ён ва всяком разе ўжо навучыўся і інтуітыўна адчуваць, дзе прафесія, а дзе прыслуга, дзе праўда, а дзе проста выкананне загаду. Так што ў гэтым сэнсе і любыя сацыялагічныя даследаванні паказваюць, паводле якіх незалежнай прэсе давярае каля 50%, з рознай ступені яшчэ больш, а дзяржаўнай прэсе давярае сёння 15-18%, што карэлюецца з працэнтам даверу да рэйтынгам Александра Лукашэнкі на сённяшні дзень. То бок это вось фактычна все тыя зацятыя лукашысты, а то, што называлось калісьці такія хістаюцца, социологи называлі балота, оно уже адышло ад дзяржаўнай прэсы, можа яшчэ не прыйшло да пратэсту, ну канчаткова уже адышло ад гэтай хлусні прапаганды. Калі глядзіш на гэту хлусню прапаганду, то вельмі цяжка паверыць, што такое ўвогуле можна бачыць на дзяржаўным тэлебачанні. Дзякую за гэтую размову. Віталь Цыганкоў быў гаспадарства са мной у студыі, наш калега і сусаснавальнік Белапану, усіх белапанаўцаў з 30-годдзем. Напэўна, ўсё скончыцца, а вы застанецеся. Змяняем тэму. Размаўляць можна нават з ворагам, але трэба не забывацца, што гэта вораг. Беларусы Вільні выйшлі з пратэстам пад палац прэзідэнта Літоўскай Рэспублікі з заклікам да еўрапейскіх палітыкаў не забывацца на палітвязняў і тэрор супраць грамадзянаў Беларусі. Усё ў звязку з апошнімі тэлефанаваннямі Ангелы Меркель да Лукашэнкі, ды спробах палітычнага гандлю за плячыма грамадзянаў. Замаўляць дыктатарам толькі з пазіцыі сілы. Толькі ўзмацненне санкцый, толькі пастаўленне таксама ультыматумаў, што калі не будзе скончаны гэты акт тэрора з дапамогай мігрантаў, пакуль не будуць вызвалены все палітвязні, ніякіх перамоваў. Угрозу системе международной безопасности, системе безопасности Евросоюза едва ли Лукашенко бы рискнул осуществить без поддержки российской стороны. Перамовы, конечно, як сказали, вядуць з ворагам, да, але не забывать, что это ворог. Прэзідэнт Наўседа выказаўся, сказаў, што вось трэба дыялог з Лукашэнка, і што адбылося? Наступным днём адразу з'явіліся гэтыя мігранты на літоўскай мяжы. Лукашенко будзе ціснуць на тых, хто слабы, хто пригибается. Все разговоры, все контакты с Лукашенко это преступные, и они не имеют места быть вообще, от слова вообще. И поэтому Меркель сделала самую большую ошибку своей карьеры. Верховны суд ліквідаваў рух за свабоду, які праіснаваў 15 гадоў і быў некалі закладзены палітыкам Александрам Міленкевічам.
Руху нібыта няма, але ўсё ж такі застаюцца людзі, якія, напэўна, будуць нешта рабіць і па-за афіцыйнымі дазволамі. З намі на сувязі старшыня руху за свабоду сёння Юрась Губарэвіч. Вітаю. Добрый вечер. Спадар Юрась, Вярхоўны суд ліквідуе рух, але нельга ліквідаваць ідэю. Натуральна, і ідэя руха за свабоду, які ўзнік, нагадаю, на хвале грамадскіх пратэстаў пасля прэзідэнцкіх выбараў 2006 года, это была дэмакратычная змена ў Беларусі, пабудова сучаснай еўрапейскай дзяржавы. Мы пранеслі гэта все праз годы, рабілі все магчымае, каб наблізіць перамены. Я думаю, што пэўны ўнёсак нашай дзейнасці ёсць і ў тых падзеях, якія былі у 2020 годзе ў Беларусі. Натуральна, людзі, якія прайшлі праз выпрабаванні, праз шматлікія годы існавання ў атмасферы такого аўтарытарнага рэжыма, яны ведаюць, куды яны прыйшлі, ведаюць, што трэба рабіць, каб все ж таки набліжаць перамены. Таксама заснавальнік руху Александр Меленкевич ўвесь час падкрэсліваў, што варта рабіць мяккія змены, варта выходзіць з рукой дыялогу ўвесь час. Ці сёння, калі рух фактычна фармальна ліквідуюць, гэта не была памылка такога мяккага дыялогу? Мы ніколі не выступалі за дыялог з тымі, хто не здольны да дыялогу. І наша пазіцыя мяккіх зменаў, калі так можна і акрэсліць, у тым, каб не кідаць людзей у штыкавую атаку, а працаваць перадусім са свядомасцю грамадства, мяняць настроі, мяняць разуменне сітуацыі. І можа быць ось тое, што мы наблізіліся да пераменаў толькі нядаўна, у папярэднім годзе, якраз такі вынік, што большасць беларусаў не цікавілася тым, што адбываецца ў іх краіне. Яны не разумелі каштоўнасці дэмакратыі, для іх страта права голасу значыла значна менш, чым страта магчымага заробку. І зараз, калі яны сутыкнулі з такімі жорсткімі праявамі дыктатуры, яны разумеюць, што не маючы ўплыва на уладу ва ўласнай краіне, ты можаш страціць не толькі голас, ты можаш страціць і заробак, ты можаш страціць і свабоду. А ці не атрымліваецца, што беларусы, вось гэта цікаўнасць да палітычнай сістэмы, да палітычных зменаў, яна прачынаецца раз на якісь час, 2006, потым 2010, 2020, і для людзей, якія жывуць палітыкай, альбо людзей, якія цікавяцца палітыкай, журналістаў незалежных, гэта ўсё знаёма і гэта ўсё вядома. А для грамадскасці ізноў нібыта гэтага ніколі не было, нібыта штосьці новае. Ці гэта зноў жа не цыклічны працэс? Можна казаць, што это прыходзіць хвалямі, но тут трэба зважаць на велічыню гэтых хваляў. Тое, што адбылося ў 2020 годзе ў Беларусі, можна параўнаць з цунамі, які проста зламіў папярэднюю сістэму, яна вымушана выбудоўвацца нанова ў больш жорсткай форме. Так, яны яшчэ трымаюць кантроль над гэтай тэрыторыяй, но яны страцілі павагу людзей, яны страцілі адчуванне у людзей бяспекі ў Беларусі і разуменне таго, што можна неяк суіснаваць з папярэднім рэжымам. Гэта ўсё яны не здольныя будуць вярнуць, таму я перакананы, што падзеі папярэдняга году яны набліжаюць перамены. Яны адбудуцца так ці інакш, бо нарэшце не проста пэўная частка грамадства гаворыць пра патрэбу дэмакратыі, патрэбу павагі да правоў чалавека. Пра гэта гаворыць кожны, напэўна, грамадзянін Беларусі. Нават калі сёння голас іх мы не зможам пачуць Беларусі, але яны разумеюць, што далей існаваць у такой сітуацыі немагчыма. Яшчэ, напэўна, да падзеяў 2020 года была вельмі вялікая частка ў грамадстве такіх канфармістаў, якія былі гатовыя ісці на кампрамісы. Як вы пасля таго, што адбылося і з рухам за свабоду, і з іншымі грамадскімі арганізацыямі, увогуле з грамадзянскай супольнасцю, ацэньваеце гэту сітуацыю? Ці нейкі кампраміс увогуле з такой сістэмай магчымы? Даючы сігнал праз ліквідацыю велізарнай колькасці грамадскіх аб'яднанняў, я думаю, наперадзе могуць быць і палітычныя партыі, рэжым гаворыць, што ніякіх кампрамісаў немагчыма. Ён не разглядае структуры грамадзянскай супольнасці ні ў якасці партнёраў, ні ў якасці нават тых інструментаў, якія ён хацеў бы выкарыстаць дзеля зменаў стаўлення да сябе з боку еўрапейскіх краінаў. Ну і тут можна толькі парадавацца за рух за свабоду, што мы
не разглядаемся режимом как инструмент, что наша твердая и принциповая позиция признана, и наступством ось такого признания стала ликвидация. Это той станоўчы бок, які можна побачить у любой справе. Дзякуй вам за гэтую размову і спадзяюся, што праца не будзе спыняцца. Юрась Губарэвіч, старшыня руху за свабоду, які Вярхоўны суд ліквідаваў па сутнасці сёння. НАТО занепакоенае сітуацыяй на межах Беларусі з краінамі-чальцамі альянсу, а таксама звяртаюць увагу на канцэнтрацыю расійскіх войскаў на мяжы з Украінай. Пра гэта генеральны сакратар НАТО Йенс Столтенберг заявіў, сустракаючыся з Ангелай Меркель. У сваю чаргу выканаўца абавязкаў канцлера Нямецчыны падкрэсліла, што выступае за дыялог з Расіяй. Асабіста я заўсёды падтрымлівала дыялог паміж НАТО і Расіяй. На жаль, на дадзены момант маем ахалоджванне. Я ведаю, што генеральны сакратар Йенс Стольтенберг таксама заўсёды бачыў гэта такім чынам. У нас ёсць істотныя супярэчнасці з Расіяй, але заўсёды лепш размаўляць адно з адным, чым не размаўляць. Сітуацыя на межах Беларусі з Польшай, Літвой і Латвіяй вельмі непакоіць. Рэжым Лукашэнкі выкарыстоўвае безабаронных людзей як спосаб ціску на іншыя краіны. Гэта цынічна і негуманна. НАТО цалкам салідарызуецца з усімі пацярпелымі хаўруснікамі. Мы таксама бачым вялікую і незвычайную канцэнтрацыю расійскіх узброеных сілаў ля ўкраінскай мяжы. Неабходна, каб Расія прадэманстравала празрыстасць у пытаннях нарошчвання вайсковай сілы, дээскалацыі і змяншэння напружанасці. НАТО уважліва сочыць за сітуацыяй, і мы працягваем аказваць палітычную і практычную падтрымку Украіне. На мяжы з Польшай па беларускім баку каля Брузгоў ужо мястэчка проста вельмі актыўна пачалі прыбіраць сёння. Напэўна, да нашага эфіру ўжо нават і прыбралі. Ўсё пасля таго, як Варшава заявіла пра тое, што закрые чыгуначнае злучэнне з Беларусю, калі не спыніцца поток мігрантаў з Беларусі. Але тым часам 15 гэтак званых турыстаў развярнулі украінскія сілавікі. Яны гавораць пра тое, што гэта грамадзяне краінаў Блізкага ўсходу, якія нібыта хацелі паехаць паглядзець Львоў, напрыклад, і потым абяцалі абавязкова выехаць з краіны. Але украінскіх памежнікаў гэта не пераканала, пагэтаму яны вырашылі іх не пускаць, тым болей, што Львоў гэта зусім непадалёк ад Польшчы. Ці гэта азначае, што Украіна будзе наступнаю? З намі на сувязі ўжо цяпер з Украіны генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун. Вітаю. Доброго вечора. Ці Україна буде наступною? Ну, ніхто не виключає цієї можливості. Тому і Україна прийняла рішення про посилення охорони свого державного кордону. Сьогодні Верховна Рада прийняла певні рішення щодо, вчора прийняла рішення щодо посилення можливостей прикордонної служби, зокрема щодо використання зброї, військової техніки. Тобто всі розуміють і всі готуються, що цей потік можуть скерувати в бік України. Таксама мы цягам гэтых апошніх месяцаў, а асабліва 2 апошніх тыдняў, назіралі каласальны крызіс на мяжы з Польшчай, асабліва, ну і, канешне ж, з Літвой. Ці Украіна сёння ў стане абараніць сябе ў сітуацыі такога ж крызісу? Ну, сподіваюся, що ми спроможні це зробити. Зрозуміло, що дуже буде важко, тому що в нас, на жаль, є ділянки кордону, які взагалі не марковані на території, і дуже важко навіть фізично стримати потік, якщо вони приймуть рішення десь там обходити по лісах. Єдине, що нам може допомогти, це природній фактор, тому що посилюється холодна погода, і болотиста місцевість, яка є на кордоні Білорусі і України, вона все ж таки сприяє тому, що кордон не такий прозорий, як на межі з Польщею.
Як вы, як чалавек з сілавых структураў бачыце дзеянні польскіх сілавікоў, літоўскіх сілавікоў? Ці гэта моцныя дзеянні, ці гэта моцны адказ на тое, што робіць рэжым Александра Лукашэнкі? Ці ўсё ж такі гэта не зусім тое, што хацелася б пабачыць? Ну, ви знаєте, я вражений спроможністю Польщі і Литви, Латвії, які справді спромоглися зупинити цю навалу, тому що дуже важко було втриматися від тих провокацій, які йшли з боку мігрантів, і не виключно, що вони були підтримані і представниками білоруських спецслужб, тому що навіть казали, що серед тих людей, які приймали активну участь в якихось там силових протистояннях, були помічені люди незвичної статури, як для арабського біженця. І тому я кажу, що витримка польських прикордонників, в першу чергу, вона вражає. Зрозуміло, що в тих умовах іншого зробити не можна було. Єдине, що, на що треба звернути увагу, все ж таки, от бачите, навіть рішення припинення залізнодорожного сполучення між Білоруссю і Польщею, воно вже спричинило паніку у владних структурах Білорусі, тому що транзит – це, напевно, єдине, що залишилося з їхніх можливостей заробити валютні кошти. Вось, власне, да гэтага мы яшчэ вернемся. Я б хацеў зараз, каб мы паслухалі міністра ўнутраных справаў Украіны Дзяніса Манастырскага, які не выключае, што Расія павялічыць поток мігрантаў на украінскую мяжу. Давайте паслухаем і потым працягнем нашу размову. Звісно, ми не можемо будувати... Вядома, мы не можам будаваць дзяржаўную мяжу, маючы толькі жаданне. Мы маем дакладна вызначыць і закласці ў бюджэт на наступны год будаўніцтва дзяржаўнай мяжы на двух крытычна важных дзялянках. Дзялянкі з Расійскай Федэрацыяй і дзялянкі з Рэспублікай Беларусь. Мы не выключаем, што ёсць магчымасць, што Расія адважыцца на мэтанакіраваны пропуск праз Беларусь на нашу тэрыторыю нелегальных мігрантаў. Мы старанна рыхтуемся да такой сітуацыі. Мы будуем сістэму рэагавання на выклікі, кансалідуем дзяржаўныя інстытуты, грамадства і міжнародную супольнасць. Абараняючы дзяржаўную мяжу, мы будзем дзейнічаць гуманна, прытрымліваючыся міжнароднага заканадаўства пра нелегальных мігрантаў. Але мы не дазволім ім замахвацца на жыццё і здароўе супрацоўнікаў праваахоўных органаў, і мы не дапусцім беспадстаўнай агрэсіі з боку завербаваных правакатараў. Спецыяльна задзеяных правакатарів. І мы вяртаемся ў студыю. З намі на сувязі генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун. Спадару Віктор, вось тут гаворка таксама ў Кіеве пачалася пра вяртанне да гэтага праекту «Сцяна», каб узмацніць мяжу з Расіяй і Беларуссю. Але ці могуць сцены бараніць межы? Бо ўсё ж такі мы назіраем, што так, у нейкім сэнсе сцены дапамагаюць, гэтыя муры дапамагаюць. Але ці гэта эфектыўна, як вы бачыце, як чалавек сілавых структураў? Я не думаю, що будь-яка стіна може стримати потік біженців або нелегальних мігрантів. Ми знаємо ситуацію і в Ізраїлі, де мощна стіна створена, і стіна, яка створюється на межі Сполучених Штатів і Мексики. Все одно це не стримує потоки мігрантів. Зрозуміло, що треба вирішувати питання базове, тобто створювати прецеденти для того, щоб вирішити питання цих мігрантів по місцях їхнього постійного проживання. На жаль, ситуація на Сході, на Близькому Сході зараз така, що Росія в першу чергу може маніпулювати тими потоками, і вона цим сповна користується. Вона створює небезпеку і дестабілізує ситуацію як в Туреччині, а потім на кордоні з ЄС, на межі Болгарія-Греція, вона створює ці потоки на межі Білорусь-Польща. І це вже доведено, і навіть оці останні випадки, коли біженці, які поверталися яких повернули назад в Ірак, вони самі відверто говорять, що все, що відбувалося під контролем і за допомогою білоруських спецслужб. Але, власне, цей потік скеровує все ж таки Росія, і в глобальному світі це досить такий дієвий, як на їхню думку,
один з факторів впливу на геополітику. Калі мы глядзім за тым, што гавораць эксперты, палітыкі ў медыях, то усе крычаць, што гэта справакавана Масквой, што Александр Лукашенко прыслужвае Маскве, што яны разам ствараюць гэтае напружанне, кожны дасягае сваіх мэтаў і гэтак далей. Чаму дзяржавы не адважваюцца пра тое, пра што вы ўжо пачалі гаварыць, і тое, што мы назіраем на мяжы, закрыць проста зварот таварапатокі праз мяжу. Як толькі Варшава сказала, што закрые чыгуначнае злучэнне, то адразу пачалі чысціць гэты мігранцкі лагер каля мяжы. Ці гэта не самы лепшы крок? Ну, бачите, це така сама ситуація, знаєте, можливо, не до порівняння, але така сама ситуація, як і з Північним потоком-2, тобто з газовою трубою. Розумієте, коли Україна, Польща і інші держави Східної Європи говорять про те, що Росія використовує енергетичний кризис в Європі для шантажу і для використання в своїх політичних інтересах, і така сама ситуація з мігрантами, і коли говорять, що давайте приймати якісь кардинальні рішення, можливо, вони будуть економічно невигідні Європі, але в стратегічній перспективі це набагато більше користі надасть нашій незалежності і спроможності протистояти агресору, ніж зараз це маємо. На жаль, набагато більше політиків, які меркантильно дивляться в бік Росії і намагаються заробити на ній, навіть спираючись на ті речі, які не притаманні демократичним принципам. Калі вы глядзіце на гэтых палітыкаў ва ўкраіне, ці не атрымліваецца, што украінскія палітыкі на самым высокім узроўні таксама удзельнічаюць у стварэнні вось гэтай сітуацыі для шантажу, бо Беларусь сёння па сутнасці таксама шантажуе Украіну. То мы будзем прадаваць вам электрычнасць, то мы не будзем яе прадаваць, то мы дамо, то не дамо. Вось гэта ўвесь час. Як толькі пачынаецца зіма, так адразу пачынаецца гаворка пра шантаж энергарэсурсамі. А про це, до речі, всі говорять, всі експерти на це звертають увагу. Тому що якщо б ми чітко поставили вимогу, що ми не тільки визнаємо політично білоруську владу, але ми економічно робимо все, щоб не допустити їхнього розвитку, їхнім заробіткам. І в такому випадку, я думаю, що це набагато більш ефективніше діяло на цих узурпаторів влади, ніж в ті всі політичні заяви, які робляться по телебаченню там, чи перед народом. Я думаю, що цього якраз і не достає політикам в Україні та і в Європі так само. Але з іншага боку, потокі таваразвароту з Беларусі чамусьці павялічваюцца статыстычна. Таксама і ва ўкраіне нават наш тэлеканал рабіў сваё расследаванне, дзе, напрыклад, дарогі будуюць беларускія падрадчыкі. Так, відомо про бітум з Білорусі, про цього подільника Лукашенка Вороб'я, чи Воробйов, я не пам'ятаю точно, як прізвище його. Тобто це відомий факт, і ми розуміємо, що на цьому дуже багато грають. Тобто фактично йдуть під подвійні стандарти. Замість того, щоб приймати не тільки політичні рішення, а й конкретні рішення в напрямку економіки, в нас просто закривають очі на цю співпрацю. Це неприпустимо. У такім кантэксце атрымліваецца, Беларусь Лукашэнкі – гэта сёння пагроза для Украіны? Я думаю, що Лукашенко не пуститься на шантаж України, тому що він, власне, я так думаю, що якась є негласна така домовленість, ніхто про це зрозуміло не говорив публічно. Але я думаю, що ми вас будемо критикувати з одної сторони, ми будемо робити вигляд, що ми не визнаємо вас з іншої, але економіка буде працювати, тому що це якраз ті моменти, на яких Лукашенко дуже критично зважує. Якщо він піде на якісь різкі рухи, я думаю, що тоді і українська влада змушена буде приймати кардинальні рішення, і вона вже не сховається за простою риторикою, а треба буде безпосередньо приймати
ті рішення, які дуже, можливо, непопулярні в їхніх колах, але необхідні для того, щоб поставити узурпатора на місце. Але таксама трэба памятаць, што узурпатар вельмі залежны ад Масквы. Ці Масква, напрыклад, вельмі жадала б, каб Александр Лукашенко сказаў, што Крым расійскі, але Лукашенко амаль што, але так і не сказаў сам, так, пра гэта. Толькі ягоныя дэпутаты пра гэта кажуць. Міністр Макей пра гэта кажа, што ну так, ён нібыта расійскі, але сам Лукашенко гэтых словаў не вымавіў. З іншага боку, калі Масква захоча, каб ён прызнаў Крым таксама расійскім, а можа, каб ваяваў на баку расійскага войска, ці не пойдзе на гэта Лукашенко, каб утрымаць сваю ўладу? Ви знаєте, важко сказати, що в голові в цієї людини. Можливо, це якраз той наступний крок, який остаточно припине його можливості там, чи якісь там гіпотетичні відступу. Можливо, я не виключаю, що він просто сподівається, що або влада там десь поміняється, або ситуація зміниться, і йому вдасться відновити стосунки з Україною. І він дуже не хотів би, щоб він війшов в історію людини, яка остаточно поховала ці стосунки під якимось там заявами. Це раз. А по-друге, все ж таки, думаю, що один з важливих факторів – це, власне, економічна співпраця на середньому рівні. І якщо такі заяви пролунають, Україна змушена, я ще раз говорю, буде реагувати, а ці речі будуть дуже болісні, тому що реалізувати ті товари в Росії, вони вже нікому не будуть точно потрібні, а єдина країна, яка ще може сприйматися, це Україна, ну і частково там Сербія, але Сербія не спасе ситуацію, і це буде крах всім його таким вибудованим тим всім псевдоекономічним структурам, які існують навколо нього. Дзякуй вам за гэтую размову. Генерал-майор запасу СБУ спадар Віктор Ягун быў з намі на сувязі. А для вас, спадарства ў студыі, працаваў Сергей Падсасонны на гэтым сённяшнім эфіры. Стаўлю кропку ўжо праз момант, аб'ектыў, падсумаванне дня ў інфармацыі, а ад мяне на развітанне традыцыйны ролик нашай кампаніі «Жыве». Не заставайцеся ў баку, пішыце лісты палітвязням. До сустрэчы ў эфірах. Цяпер проста імкнуся атрымаць карысны жыццёвы досвед нават у няпростай жыццёвай сітуацыі і заўсёды імкнуся быць на пазітыве. Яшчэ траіх вязняў у Беларусі праваабаронцы прызналі палітычнымі. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» цяпер у нашай краіне 876 палітвязняў. У Беларусі 21 гадзіна і час на аб'ектыў. У студыі Александр Пуціла. Вітаю. Мігранты распавялі пра зверствы сілавікоў Лукашэнкі. Яны забіраюць сім-карту, пакідаюць цябе ў лесе і гавораць, што трэба ісці. А выжывеш ты ці памрэш, гэта твая праблема. Правальны гандаль, купляем больш, чым прадаем. Калі, напрыклад, Лукашенко бачыць на гэтай лічбы, ён думае, што гэта ўсё рэал-палітык. Юбілей Белапану, але ў змрочныя часы. Зараз лічаць Белапан экстрэмісцкім фармаваннем, які был сад.
Кіраўнік НАТО аб'яднаў пад агульную рысую крызісы на беларускай мяжы і на украінскай, пад якою збіраюцца расійскія вайсковыя фармаванні. Самая Украіна рыхтуецца да ўмацавання кардону на мяжы з Расіяй і Беларуссю. Лукашенко з Пуціным зноў праз тэлефон абмяркоўваў крызіс на мяжы, а ў інтэрв'ю BBC прызнаў, што ягоныя службы маглі дапамагаць мігрантам трапіць у Беларусь, але выключна на покліч сэрца, таму пра аніякі арганізаваны трафік людзей не ідзецца. Падарожжа на беларускую мяжу коштам да 15 тысяч еўраў і бясплатная назад у Багдад. Ужо ў далечыні ад беларускіх сілавікоў, якія стаялі за спіной, грамадзяне Іраку распавядаюць, што перажылі. Я правёў у лесе 10 дзён, аж пакуль я не захварэў, моцна захварэў, маё цела ўсё хворае. Нас вярталі праз мяжу ў Беларусь, нас змушалі пераходзіць зноў, перакідвалі ў Літву. Я быў адзін і я вярнуўся. Беларускія вайскоўцы кажуць, што забяруць цябе ў Польшчу, але замест гэтага яны дастаўляюць цябе ў Літву. Яны забіраюць сім-карту, пакідаюць цябе ў лесе і гавораць, што трэба ісці. А выжывеш ты ці памрэш, гэта твая праблема. Яны забралі нашу ваду і выкінулі нас у лес. 460 асобаў частка вярнуліся дадому, частка мусяць прайсці лячэнне ў стацыянарах. Запланаваны на сёння новы эвакуацыйны рэйс з раскладу знік. На мяжы надалей застаюцца тысячы мігрантаў. Лагер ля пераходу Брузгі яны пакінулі. У еўрапейцаў сітуацыя першая ў павестцы. У нас пераходны перыяд ва ўрадзе, аднак мы хочам вырашыць бягучыя праблемы. Ёсць трывожныя падзеі, якія датычаць інцыдэнтаў на межах Беларусі з Польшчай, Латвіяй і Літвой, а таксама Расіі з Украінай. Ёсць неабходнасць у абмеркаванні. Дзяржсакратар НАТО Йенс Столтенберг звязаў сітуацыю на мяжы Беларусі з нарошчваннем вайсковай прысутнасці расійскіх войскаў на мяжы з Украінай. У гэтых праблемаў ёсць адна агульная рыса. Найлепшы спосаб справіцца з імі – аб'яднацца. Паўночная Амерыка і Еўропа разам у НАТО у стратэгічнай салідарнасці. Агарадзіцца ад Расіі, а таксама Беларусі, такое рашэнне бачаць цяпер ва ўкраіне, называючы гэта аддзяленнем ад агрэсара. Мы павінныя з вами выразна акрэсліць і закласці ў бюджэт наступнага году неабходныя кошты дзяржаўнай мяжы ў двух крытычна неабходных частках з Расіі і Беларусі. Украіна гатовая да магчымай сітуацыі прарыву мігрантаў з Беларусі на сваю тэрыторыю. Польшча з 21 лістапада мае намер закрыць для грузавых цягнікоў чыгуначны пераезд у пункце Кузніца-Брузгі. Паведамленне пра гэта атрымалі ў Дзяржаўным памежным камітэце Беларусі. Пад пытаннем выканання шматмільярдных транзітных кантрактаў, у тым ліку ў інтарэсах Кітаю і Расіі. Лукашенко і Пуцін, якія афіцыйна аб'ядналі памежную палітыку, зноў абмяркоўвалі сітуацыю на памежжы. Віну за крызіс Масква звальвала на краіны Захаду, але афіцыйна заявіла, што еўразвяз павінен мець зносіны з Менскам, але без удзелу Расіі. За акіянам жа не сумняюцца. Рэпрэсіі ўнутры Беларусі непасрэдна звязаныя з крызісам на мяжы. Намаганне рэжыму Лукашэнкі скіраванае на тое, каб адцягнуць увагу міжнароднай супольнасці ад жахлівых злоўжыванняў, якія ён працягвае здзяйсняць супраць беларусаў, бяздушна і чалавечна арганізуючы незаконныя міграцыйныя плыні праз свае межы. З падобных прычынаў у сталіцы Літвы прайшла акцыя супраць перамоваў спадарыні Меркель з Лукашэнкам. Толькі ўзмацненне санкцый, толькі ўстаўленне таксама ультыматумаў, што калі не будзе скончаны гэты акт тэрора з дапамогай мігрантаў, пакуль не будуць вызвалены все палітвязні, ніякіх перамоваў быць не можа, а толькі ўзмацненне санкцый. Да пратэсту ў Вільні далучыліся таксама расейцы. Сейчас он получает определенные козыри в свои руки. При этом хочу подчеркнуть, что очевидно, что это не только инициатива белорусской стороны. Я уверен, что столь наглую акцию, такую угрозу системе международной безопасности, системе безопасности Евросоюза едва ли Лукашенко бы рискнул осуществить без поддержки российской стороны. Апозіцыя перасцерагае Еўропу, што размаўляючы з дыктатарам, яна легітымізуе ягоную ўладу. Юлія Цяльпук, Белсат. Паліцыя польскага рэгіёну Падляшша апублікавала відэа з самалёта. А на гэтых кадрах, як выглядае цяпер месца на беларускай тэрыторыі, дзе некалькі тысяч мігрантаў ладзілі лагер. Наступнае відэа прапаную паглядзець без каментараў.
Со студзеня по кастрычнік Беларусь набыла ў Расіі таваров на 5 мільярдаў долараў менш, чым прадала. А вось з заходнімі краінамі сітуацыя адваротная, паведамляе Нацыянальны статыстычны камітэт. Чаму рэжыму атрымліваецца выгадна гандляваць з палітычнымі праціўнікамі? Ірына Дарафейчук. Беларусь прадае за мяжу менш тавараў, чым набывае, на 1,5 мільярда долараў. Гэтак вынікае са звестак Белстату за 9 месяцаў гэтага года. Паводле статыстыкі, беларускі экспарт у параўнанні з адпаведным леташнім перыядам павялічыўся больш як на 36% і склаў больш за 28 мільярдаў долараў. Рост імпарту склаў 28,5% ці амаль 30 мільярдаў долараў. 1,5 мільярда долараў гэта мала, гэта недзе там, калі браць ВУП 60 мільярдаў долараў, гэта до 3% ВУПу, гэта ўсё нармалёва. Тым больш, калі мы паглядзім на палажыцельнае сальда гандлю паслугамі, у нас будзе плюс. І гэта тое, што з'яўляецца наступствам незвычайна добрага попыту на тавары традыцыйнага беларускага экспарту. Паводле Белстату, значны рост экспарту з Беларусі заўважны і ў тыя краіны, што ініцыявалі санкцыі супраць беларускага рэжыму, і ў нашыя еўрапейскія краіны-суседкі. А ў Нідерланды экспарт павялічыўся ў 5 разоў, ці больш як на 400%. Але ў гэтых лічбах няма нічога незвычайнага, лічыць эканаміст Лео Марголін, бо еўрапейскія краіны купляюць у Беларусі нафтапрадукты. Мы просто тут выконваем ролю нейкага пасярэдніка паміж Расіяй і гэтымі краінамі. Калі б Расія не давала нам больш танную сыравіну, то і тут бы мы пацярпелі б фіаска. Экспартуе ў Еўропу Беларусь апроч прадуктаў нафтаперапрацоўкі, тавары хімічнай прамысловасці, у тым ліку ўгнаенні, прадукты дрэва і металаапрацоўкі. Усходжа чакае ад нашай краіны толькі прадукцыі сельскай гаспадаркі ды некаторых галінаў машынабудавання. Але канкурэнтаздольнасць беларускіх тавараў там пастаянна зніжаецца. Шмат якія заходнія прадпрыемствы і ўсходнія будуюць на расійскай тэрыторыі свае прадпрыемствы, і гэта значна атрымоўваецца значна лепш па якасці і не даражэй, чым беларускія тавары. Слабую канкурэнцыю ўтварае і беларуская сельская гаспадарка, якой не стае інвестыцыяў. Але і рост гандлю з захадам не вынік адмысловай эканамічнай палітыкі Беларусі, падкрэслівае Ярослав Романчук. Калі, напрыклад, Лукашенко бачыць на гэтай лічбы, ён думае, што это ўсё рэал палітыкі, як бы там не казалі, што бы там не грукалі палякі, Брюссель альбо Бон, але тавары працягваюць купляцца. Ну і ён кажа, па сутнасці, ён упэўнены ў тым, што гэта такая вось палітыка двайных стандартаў. Калі адно справа, што робяць палітыкі, а другое справа, што робяць бізнесоўцы. З новага году пачнуць дзеяць санкцыі, могуць змяніцца кошты і попыт на беларускія тавары ў Еўропе. І сітуацыя ў замежным гандлі ды ў эканоміцы нашай краіны, якая не мае мэтанакіраванай прамысловай палітыкі, можа таксама радыкальна змяніцца, адзначаюць эканамісты. Ірына Дарафейчук, Белсат. Чарговы раз затрымлівалі берасцейскую актывістку Алену Гнаук. Каля 7 раніцы 64-гадовая спадарыня Алена напісала знаёмым, што яе забіраюць у РУВАС. Пасля гэтага перастала выходзіць на сувязь. Увечары жанчыну адпусцілі, і сёння ж стала вядома пра затрыманне вядомага віцебскага апазіцыянера Барыса Хамайды. Іншыя прыклады пераследу за перакананні ў аглядзе Марыны Яновіч. Заснавальніка Сымбальбай Паўла Белавуса асудзілі на 15 дзён за распаўсюд інфармацыйнай прадукцыі, што змяшчае заклікі да экстрэмісцкай дзейнасці альбо прапагандуе такую дзейнасць. Учора Паўла не вызвалілі пасля заканчэння тэрміну затрымання. Яго зноў павезлі на Акрэсціна. Затрымалі Белавуса за тое, што ён перасылаў праз Белпошту кнігу «Беларуская нацыянальная ідэя», якую ўлады прызналі экстрэмісцкай. Тым часам у Менскім гарадскім судзе працягваецца разгляд справы палітзняволенай Вольгі Залатар. Яе затрымалі ў сакавіку і абвінавацілі ў стварэнні экстрэмісцкага фарміравання, а таксама ў арганізацыі грубых парушэнняў грамадскага парадку. Вольга, маці 5 дзяцей, сцвярджае, што яе катавалі, прымушалі сведчыць супраць сябе, змяшчалі ў псіхіятрычную лякарню. Цяпер Вользе Залатар пагражае да 7 гадоў пазбаўлення волі. А напярэдадні ў горадні судзілі міжнароднага сакратара беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі Валянціна Аскірку. Затрымалі яго на працы. Ён вёў урок у адной з гарадзенскіх школаў. Раней Валянціна звольнілі з універсітэту імя Янкі Купалы.
І вось цяпер Аскірку арыштавалі на 10 дзён, нібыта за парушэнне парадку правядзення масавых мерапрыемстваў. 50-гадовая мянчанка Марына Снытко пайшла пад суд за тое, што раней у сацыяльнай сетцы пакінула не дужа добразычлівы каментар пра бабруйскага міліцыянта Комара. Пацярпелы ацаніў свае маральныя пакуты ў 1000 рублёў, а суддзя Ачалова дадала Марыне Снытко яшчэ 3 гады так званай хатняй хіміі. Агулам міліцыянт Комар падаў у суд каля паўсотні падобных заяваў. Марына Янович, Белсат. Верховный суд зліквідаваў грамадска-палітычную арганізацыю «Рух за свабоду». Падставою для ліквідацыі нібыта сталі 2 папярэджання ад Міністэрства юстыцыі, вынесеныя арганізацыяй цягам года. Паводле старшыні руху Юрася Губарэвіча, гэта комплексная атака і на дэмакратычную арганізацыю, і таксама на яе сябраў. Мы разумеем, что при сегодняшнем режиме обновления легального статуса немагчыма и при захаванні той ситуации, якая есть в Беларуси, бо она не прадугледжвае месца для легалізацыі структур грамадзянскай супольнасці, якія маюць незалежную пазіцыю. Аднак, тым не менш, мы будзем імкнуцца да аднаўлення легальнага статуса ўжо ў новай Беларусі. Сёлета ў ліпені ў цэнтральным офісе «Руху за свабоду» прайшоў ператрус, памяшканне апечаталі, дзейнасць арганізацыі прыпынілі і заблакавалі банкаўскі рахунак. На працягу 15 гадоў свайго існавання «Рух за свабоду» дабіваўся, каб выбары ў Беларусі былі сумленныя і адкрытыя. Сябры арганізацыі самі ўдзельнічалі як у прэзідэнцкіх, так і ў парламенцкіх выбарах. Ладзілі грамадска-палітычныя кампаніі. Сярод актывістаў руху некаторыя цяпер у турмах і прызнаныя палітвязнямі. У Новай Беларусі актывісты руху збіраюцца зарэгістравацца ўжо ў формаце палітычныя партыі. Зліквідавалі нелегальную фабрыку цыгарэтаў, якая дзеяла ў польскім Любліне. Затрымалі 11 чалавек, з іх 9 грамадзянаў Беларусі. Падчас ператрусу, акрамя абсталявання, прызначанага для тытунёвай творчасці, знайшлі больш за 5,5 мільёнаў ужо вырабленых цыгарэтаў і падрыхтаваныя для вытворчасці амаль 8 тонаў тытуню. Таксама знайшлі больш за 360 000 долараў США наяўнымі. Затрыманым пагражае да 5 гадоў калоніі. Інфармацыйная кампанія «Белапан» святкуе 30-годдзе. Агенцтва было крыніцу інфармацыі для іншых СМІ. Вынаходнікам новых медыяінструментаў, пачынальнікам інфаграфікі ў айчынных інтэрнэт-выданнях. Працу «Белапану» нярэдка называлі узорам журналістыкі. Пра смелую ідэю і змагання за права працаваць у Беларусі Юлія Лабанова. Журналісты ведаюць «Белапан» як крыніцу дакладнай і аператыўнай інфармацыі. Чытачы, бадай у сувязі з першай інтэрнэт-газетай «Беларускія новасці» з актуальнымі навінамі, аналітыкай і аўтарскімі калонкамі. За 30 гадоў «Белапан» стаў найбуйнейшым незалежным інфармагенцтвам, якое стварыла сапраўдную канкурэнцыю дзяржаўнай белце. Былі няроўныя ўмовы. У іх быў доступ да людзей, які валодаюць інфармацыяй, а «Белапану» прыходзілася прабівацца праз тую сцену, якую стварылі чыноўнікі. І прыходзілася наладжваць добрыя стасункі з некаторымі з іх, каб раздабыць нейкую інфармацыю, атрымаць там пацверджанне ці абвяржэнне. З распадам Савецкага Саюзу незалежная Беларусь патрабавала ўласнай службы навінаў. Ідэя стварыць інфармацыйнае агенцтва з'явілася ў журналіста Алеся Ліпая. Все пачыналася з таго, што «Белапан» развозіў свае інфармацыйныя паведамленні па рэдакцыях 30 гадоў таму. Потым з'явіўся факс, і інфармацыйныя паведамленні рассылаліся па факсе, потым эпоха сайтаў і стужкі навінаў, дзе падпісчыкі маглі атрымліваць інфармацыю. Доўгія гады Алесь Ліпай узначальваў «Белапан», заспеў часы блакавання інтэрнэт-рэсурсаў агенцтва, аднак не перажыў ператрусаў, затрыманняў калегаў паводле так званай справы Белты, ды заведзеныя на яго самога справы за нібыта ўхіленне ад нявыплаты падаткаў. Сэрца хворага на анкалогію Алеся Ліпая спынілася ў жніўні 2018-го. Мы заўсёды разам адзначалі там розныя святы, там 8 сакавіка, там дзень нараджэння «Белапан», збіраліся ўсе разам, святкавалі, казалі там розныя словы. Это было такое прыемна. То бок такая атмасфера, яна была комфортная, вельмі створаная у калектыве. У дзень юбілею навіны «Біуай» і «Белапан» не публікавалі ніводныя навіны. Такую пазіцыю інфармацыйнае агенцтва прыняло пасля таго, як тыдзень таму КДБ прызнала яго экстрэмісцкім фармаваннем. А напярэдадні дырэктарцы агенцтва Ірыне Леўшынай і былому кіраўніку Дмітрію Наважылаву выставілі абвінавачанне стварэння экстрэмісцкага фармавання. Ірына Леўшына нават з-за кратаў дасылае калегам натхняльныя радкі.
Зараз мяне панясе пра гістарычныя часы, у якія мы жывём, але я сапраўды так лічу. Ты не ўяўляеш, колькі тут цікавага матэрыялу, якія гісторыі. Успрымаю гэты адрэзак свайго жыцця як працяг працы. Журналіст змяняе прафесію. Ірына Леўшына і Дмітрый Наважылаў зняволеныя ў менскім СІЗА са жніўня. Рэжым не знайшоў нават фармальныя прычыны, каб пазбавіць агенцтва рэгістрацыі, аднак здолеў часова спыніць выпуск навінаў. Ціск і вымушаную рэлакацыю зазнаюць таксама іншыя незалежныя медыі. За кратамі працягваюць заставацца 29 беларускіх журналістаў. Зараз в Беларусі практычна немагчыма зайсці ні на адзін сайт недзяржаўнага выдання беларускага. З другога боку, аўдыторыя працягвае сачыць за навінамі ў тэлеграме і працягвае дзяліцца інфармацыяй з медыа. То есть, калі нешта адбываецца, рэдакцыі маюць магчымасць звярнуцца да сваёй аўдыторыі, попросить, дашліце нам інфармацыю, дашліце фото, відэа. Верыць у тое, што Белапан працягне жыць і рэдакцыя агенцтва, бо ў любыя часы ёсць патрэба ў праўдзівай і аператыўнай інфармацыі для журналістаў і чытачоў. Юлія Лабанова, Белсат. Чалавек, які сфармаваў густ цэлага пакалення, сёння ў Мінску развіталіся з аўтарам і нязменным вядоўцам праграмы «Ведзьмо, не ведзьмо» Сергеем Філімонавым. «Ведзьмо, не ведзьмо» з'явілася на беларускім тэлебачанні ў 1992 годзе. У непаўторным стылі распавядала пра сусветны шоу-бізнес, навінкі кіно, музыкі. Шмат гадоў праграма выходзіла і на Белсаце. Больше информации на нашем сайте и у социальных сетках Белсату. Далее традиционная пятничная программа Дмитра Мицкевича без аккредитации. Новое выдание «Объективу» теперь уже у понедельник. Мы развітваемся с вами. Теперь всего найлепшего.